Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучык. Сёння мы пагаворым пра Міхася Забейду Суміцкага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Жыццёвы шлях нашага славутага спевака. Міхась Забейда Суміцкі – гэта спевак сусветнага ўзроўню. Ён нарадзіўся ў 1900 годзе, нарадзіўся ў тагачасным ваўкавыскім павеце, сёння гэта Свіслацкі раён Гарадзенскай вобласці. Ён вывеў беларускае спеўнае мастацтва на сусветны ўзровень. Ён быў тым, хто праславіў беларускую культуру, у першую чаргу музычную спеўную культуру на захадзе, у заходняй Еўропе. І ён быў тым, хто сапраўды заслужыў добрую памяць пра сябе. На сённяшні момант мы можам акрэсліць, што нарадзіўся ў звычайнай сялянскай сям'і, вучыўся ў Малдэчне, настаўніцкай семінарыі, вельмі моцна быў засяроджаны на тым, каб выканаць сваё пакліканне, і таму нават ва ўмовах Першай сусветнай вайны займаўся спевамі, спеўным мастацтвам, жыў далёка ад роднай бацькаўшчыны, у Барнауле, у Харбіне, і там спяваў, быў запрошаны ў Італію. У Італіі прыйшла да яго слава ў міжваенны перыяд, працаваў доўгі час у Польшчы, і найбольш славуты і плённы перыяд гэта, канешне, Прага, пражскі перыяд, калі выйшла яго цэлая дыскаграфія. Вось дыскі, кружэлкі з запісамі Забейды Суміцкага, яны былі славутыя па ўсім свеце. Ён оперны спевак, мог спяваць на 16 мовах. Памёр у 1981 годзе ў Празе, там і пахаваны на альшанскіх могілках. Як хлопец з беларускай вёскі патрапіў на сцэну Ла Скалы. Сапраўды, вось самая славутая оперная зала свету, яна прымала і памятае да гэтага часу Міхася Забейду Суміцкага. 1932 год, яго запрашаюць на працу і яго заўважаюць у Мілане. Ён можа спяваць у оперы «Травіята», «Рыгалета», вельмі добрая італійская мова. Італійскія маэстры, яны кажуць, што беларуская і італійская мова, яны падобныя сваёй меладычнасцю. Таму вось беларускі спявак на галоўных ролях у гэтых такіх класічных італійскіх операх гэта нармальна. І вось 33-34 год ён там выступае. Выклікала такі фурор. Друкуюць у газетах, бяруць інтэрв'ю. Ён становіцца чалавекам нумар адзін сярод беларускай і ўсходнееўрапейскай спеўнай культуры. Талент і бесперапынныя заняткі. Ён казаў, што патрэбны былі фізічныя заняткі, каб добра умець спяваць. І кожны дзень вось рэпетыцыі. Рэпетыцыі даходзілі да 12-14 гадзінаў на дзень. Ён зрабіў поспех вялікімі уласнымі намаганнямі. Як Міхась Іванович папулярызаваў беларускія спевы? Ён быў чалавекам беларускай культуры, можна сказаць, да мозга касцей. Ён усюды пісаў, што ён беларус. І ён патрабаваў, каб у афішах напісалі, што беларускі спявак. Нават пайшоў на звальненне, напрыклад, Познанскага тэатру. Дырэктар кажа, мы не можам напісаць, што вы беларускі спявак, напішам, што ураджэнец Польшчы, вялікі там спявак польскай культуры. Ён адмовіўся і кажа, звальняйце мяне і так далей. Запісвае беларускія народныя спевы. Вось оперны голас, беларускія народныя спевы і беларуская культура. Ён, дарэчы, вось знаёмячыся там з вялікімі там спевакамі сусветнымі, ён усюды дэманстраваў тое, што вось ёсць беларуская культура, якую яшчэ свет не ведае, але калі даведаецца пра яе, ён будзе у захапленні. Можна паслухаць, проста захаваліся да гэтага часу ягоныя запісы, ягоныя дыскі, таму, канешне, безумоўна, трэба сказаць, што папулярызацыя беларускай культуры была мэтай жыцця. Ён яе выканаў. Сябры нашага гістарычнага госця. Ён сябраваў з многімі прадстаўнікамі беларускай інтэлігенцыі, ліставаўся. Ён, напрыклад, ліставаўся з Владимиром Краткевічам. Быў добра знаёмы з Максімам Танкам, са Сцяпанам Александровічам. Гэта вось такім беларускім гісторыкам і філолагам.
Ён заўсёды быў у коле беларускай культуры. Ягоныя канцэрты ў Вільні праходзілі з вялікім поспехам. Ён выступаў у горані, у Берасці, дарэчы. 2 канцэрты даў міжваенны час у Берасці ў найлепшых залах. Калі ён прыязджаў, гэта быў вялікі такі аншлаг. Ўсюды яго сустракалі, таму што там ён у Ласкале выступаў, і спявак, які спявае ў Ласкалу, прыязджае у Берасці, там ці ў горадню, ў той час міжваенны перыяд, гэта быў вялікі такі фурор. Таму яго сябрамі былі многія. Перапіска захавалася. І ёсць, канешне, ягоныя прысвячэнні прадстаўнікам беларускай інтэлігенцыі. У прыватнасці, напрыклад, Янку Брылю, пісьменніку. Ён прысвяціў яму адзін з сваіх дыскаў. Горад Прага у жыцці і лёсе Забейду Суміцкага. Прагу ён вельмі моцна палюбіў. Ён там і вайну пражыў, і пасляваенны перыяд вельмі складаны. На яго палявалі і нацысты, і камуністы, калі прыйшлі. Неяк Бог яго абараніў проста. У 60-тыя гады, нават у 63-м годзе аднойчы яму ўдалося вырвацца і ў Менск з Прагі. Вось ён адзін канцэрт даў у Савецкім Саюзе, вось якраз гэта ў Менску было, у БССР. Надзвычай моцна ён любіў вось гэты горад. Ну, па-першае, за што ён любіў Прагу? Прага дала яму прытулак. Па-другі момант, гэта скарынаўская традыцыя. Па-трэці момант, шмат беларускіх студэнтаў. І ён вельмі моцна адчуваў повязь з беларускай культурай, якая у Празе мае свае ўласныя месціны. І таксама, што былі адчыненыя канцэртныя залы. Ён, вывучаючы гісторыю чэшскага адраджэння, ён разумеў, што наколькі важна было тэатр, вось спеўнае мастацтва, каб адрадзіць чэшскую мову. І ён гэта ўсё пераносіў, таксама перажываў за беларускую мову. Як ён сам казаў і пісаў неаднойчы, што Прага мяне сілкавала, давала сілы жыць для Беларусі. Вось такі незвычайны феномен. Здавалася б, сярод чужых людзей, але гэта давала ў той час сілы жыць для Беларусі. Увайшоў ён у гісторыю пад такім найменнем Салавей беларускае адраджэнне. Міхась адзіны з 7 дзяцей Забейдаў, хто выжыў. Змяняўся палітычны час, гарады і краіны. Наш гістарычны госць працягваў захапляцца музыкай. У кітайскім Харбіне ён патрапіў у вучні да вядомага педагога Юліі Платніцкай, былой супрацоўніцы Шаляпіна. Так Міхаіл Іванович стаў спяваць тэнарам прафесійна. Прыйшоў поспех, з ім наш зямляк не згубіў любоў да сваіх каранёў і мовы. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!